Вітайце ў эфіры новы выпуск нашай рубрыкі «Боско Дрімс». І сёння прагну падзяліцца з вами адным з самых вядомых сноў ксяндза Боско, які называецца «Змяя» і «Ружанец». Цікава адзначыць, што ксяндз Боско таксама з дапамогай сваіх сноў натхняў маладых людзей любіць ружанец. Адзін з такіх сноў ён убачыў напярэдадні ў небаўзяці Найсвяцейшай Марыі Панны ў 1862 годзе. Ксяндз Боско расказвае так. Я ўбачыў, што знаходжуся ў сваёй роднай вёсцы, у доме брата з усімі сваімі хлопчыкамі. І вось з'яўляецца незнаёмец, які запрашае мяне пайсці на луг побач са дваром. А там ён паказваў на змяю даўжынёй 8 метраў незвычайнай таўшчыні. Я быў у жаху і хацеў бегчы, але незнаёмец сказаў мне не баяцца і запрасіў спыніцца. Затым ён прынёс вяроўку і сказаў: «Вазьміце гэтую вяроўку за адзін канец і моцна трымайце яе, а я вазьму за іншы канец і нацягнем яе над змяёй, а затым ударым змяю па спіне». Я спужаўся і сказаў, што калі мы зробім гэта, то змяя разарвецца і разарве нас на часткі. Але незнаёмец запэўніў мяне, што змяя не прычыніць ніякай шкоды. І я пагадзіўся зрабіць так, як ён хацеў. Тым часам незнаёмец моцна ударыў рэптылію па спіне. Ён прывязаў адзін канец вяроўкі да дрэва, а іншы канец да акна дому. Змяя доўга змагалася і білася аб землю галавой. Незнаёмец адвязаў вяроўку, злажыў і зачыніў яе ў скрыні. Праз некалькі секунд ён адкрыў яе, і да вялікага здзіўлення мы ўбачылі, што вяроўка звязалася ў словы «Вітая Марыя». Незнаёмец растлумачыў: Змяя адлюстроўвае д'ябла, а вяроўка – малітву «Вітай Марыя», а дакладней «Ружанец». А напрыканцы хацелася бы завяршыць словамі самого ксяндза Боско. Адмаўляйце «Вітай Марыя», каб Маці Божая аберагла вас ад усялякага няшчасця. Ну вось і ўсё. Дзякуй за ўвагу. Да новых сустрэч. З Богам!